Гэты векавы дакумент ужо 62 гады захоўваецца ў Брэсцкім абласным краязнаўчым музеі. Сюды яго перадалі ў 1957 годзе з Львовскага гістарычнага музея. Гэта пастанова аб ануляванні Брэсцкага мірнага пагаднення, якое было прынята аднагалосна на пасяджэнні 13 лістапада 1918 года. Яна стала выніковым дакументам, звязаным з Брэсцкім мірам, які быў падпісаны ў сакавіку 1918 года паміж Савецкай Россией и Германией. Мир очень важен был для России, которая на тот момент уже, скажем, и в экономическом плане имела большие проблемы, если мягко сказать. И армия практически была не боеспособна, старая, а новая еще не была создана. Поэтому это очень важный момент был. Давай мириться, не будем воевать. Друзья, мир подписан. Все. Война закончилась. Мир подписан, по домам. Мірны дагавор праіснаваў толькі 9 месяцаў. За гэты час змянілася палітычная сітуацыя ў свеце. Паражэнне Германіі і яе саюзнікаў у Першай сусветнай вайне, рэвалюцыі ў Аўстра-Венгрыі далі магчымасць ануліраваць Брэсцкі мірны дагавор. З гэтага часу Чырвоная армія стала паступова займаць тэрыторыі Беларусі. Я бы сказал, его интерес в том, что, скажем так, большевики продемонстрировали такую политическую гибкость, то есть было, для многих, и тогда вот если по мемуаристике читать, то есть они заключили этот мир на любых условиях для того, чтобы сохранить свою власть. Музейную калекцыю папоўніў падарунак аднаго з гасцей, журналіста і краязнаўца Мікалая Александрова. Фрагменты нямецкіх газет 1918 года і старажытная паштоўка. Наведаць выставу можна на працягу тыдня, а 26 красавіка нас чакае 4-й артэфакт. Алена Пашкевіч, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».